Лятучий университет представляем уводзіную философию Владимира Мацкевича. Тут вам не расскажуць про тое, як мыслі вялікія філосафы. Не будуць даводзіць пра тое, у чым насамрэч фіз прыроды чалавека ці як пабудавана грамадства. Гэта серыя размоваў пра мысленне, якое разгортваецца тут і цяпер, і ідзе складаным шляхам пытанняў і адказаў. Некалькі апошніх размоваў былі прысвечаны гісторыі ўзнікнення плана ідэальнага. Вы распавядалі пра тэатр, дзе ён паўставаў, і пра пентакантэры. Гэты план ідэальнага, дзе разгортваецца мысленне. А мысленне менавіта і ёсць мэтай нашых размоваў. Можа, мы ўжо неяк падыдзем да таго, а як правільна мысліць сёння, калі мы ўжо ведаем, як гэты план паўстаў. Так, у гэтым ёсць рацыя. І думаю, што сёння мы паразмаўляем якраз пра стаўшае ўжо выразнае мысленне, якое прызнаецца, напэўна, ўсімі гісторыкамі, філосафамі, мыслярамі розных накірункаў тым, што з'яўляецца класікай мыслення. То бок класічная грэцкая філасофія, яе найбольш такога выразнага перыяду, які маркіруецца імёнамі Сакрата, Платона, Арыстотеля і тымі сакратычнымі філасофскімі школамі, якія паўсталі ад гэтых трох мысляроў. Мне б хацелася ўсё ж пэўную зацемку тут зрабіць, бо калі вы зараз будзеце распавядаць пра стаўшае мысленне, ці гэта азначае, што вось гэта стаўшае мысленне, гэта і ёсць сучасны стан мыслення, ці гэта трэба разглядаць зноў жа як пэўны генезіс і ведаць, што зараз адбываецца нешта іншае. Бо хочацца зразумець логіку, ці гэта генетычная такая логіка разгортвання мыслення і тое, што было тады, не ёсць тое, што ёсць зараз. Ці вось яно паўстала, і яно з тых часоў існуе. Я тут вымушаны сказаць вельмі катэгарычна, што мысленне, якое мы ведаем з тэкстаў вось гэтай класічнай грэцкай філасофіі, гэта зусім не тое самае, што мысленне сучаснае. Я абавязкова павінен разгледзець вось той перыяд філасофіі Сакрата, Платона і Арыстотеля, але не як тое, што задае структуру, сістэму сённяшняга мыслення. Гэта прататып. Гэта мысленне, якое паўстала і якое немагчыма пазначыць нічым іншым, вось гэта мысленне філасофскае, практычнае, палітычнае, з якога боку не паглядзі, гэта мысленне. І гэта мысленне з'яўляецца прататыпам для даследавання, для параўнання з сучасным мысленнем, якое іншае зусім. І яго паходжанне зноў жа не падобнае на тое, як паўставала, нарадзілася мысленне старажытнай Грэцыі класічнага часу. У гэтым сэнсе вось гэтае параўнанне, такая кампаратывістыка мыслення класічнага і сучаснага нам абавязкова патрэбна. Без гэтага параўнання мала што можна зразумець у тым, што ёсць мысленне сёння. Тады я яшчэ адкладу на потым пытанне, але задам яго зараз пра тое, а як тое мысленне перайшло ў гэтае мысленне, як той прататып змяніўся на сучасны. Гэта быў нейкі выбух новага мыслення ці штосьці іншае. Але можаце зараз не адказваць, а потым я абавязкова вярнуся да гэтай тэмы. Не, я паспрабую зараз распавесці яго пра гэта. І расповед, напэўна, трэба пачаць з таго, што ёсць змястоўная генетычная логіка. Бо мы можам засяродзіцца толькі на змесце, разгортваць кантэнт без уяўлення пра тое, адкуль ён паходзіць, як ён нараджаецца. Мы можам узяць толькі нараджэнне, генезіс, эвалюцыю чагосьці, не закранаючы тое, што з'яўляецца зместам таго генезіс, чаго мы разглядаем. А мы разглядаем з вами мысленне. Вось яно нейкім чынам паўстала, і яно чымсьці з'яўляецца. І мы тут павінны заўсёды мець на ўвазе просты метадалагічны прынцып, які можна сфармуляваць такім чынам, што тое, што ёсць, тое, што паўстала, яно заўсёды паўстае, паходзіць з чагосьці іншага, што не было гэтым, што нас цікавіць. А такім чынам, мысленне філосафаў класічнага перыяду старажытнай Грэцыі паходзіць не з мыслення, яно паходзіць з чагосьці іншага. І гэта іншае мы павінны разгледзець. І разгледзець, як са складнікаў іншага паўстае
тое, што нас цікавіць і вабіць. Калі мы кажам пра сучаснае мысленне, то мы таксама не можам наўпрост сказаць, што ўсё тое, што мы ведаем пра сённяшняе мысленне, ці можам ведаць, ці тое, што мы не ведаем пра гэта мысленне, яно наўпрост паходзіць з таго старажытна-грэцкага мыслення. Мы разглядаем гэта як прататыпы для параўнання. Параўноўваючы сённяшняе мысленне, мы можам выбраць найбольш яскравыя узоры, прыклады якогасьці іншага мыслення. Таксама і разглядаючы паходжанне чагосьці, генезіс чагосьці, мы таксама можам вычленіць пэўныя этапы, змену тых ці іншых формаў і так далей і параўноўваць паходжанне рознага з паходжаннем у чагосьці, што мы больш ведаем. Тут складаная канструкцыя. Ну так, канструкцыя тут складаная. І тэма наша, і прадмет нашага разгляду я б не назваў ніякім чынам простым прадметам. Больш таго, мы з вамі разважаем пра гэта у жанры, у рэжыме філасофскай размовы. А ў філасофскай размове, як вы ведаеце, нашай мэтаю з'яўляецца невядомае. Тое, чаго мы не ведаем. І шлях да гэтага, да таго, што мы не ведаем. Таму я б ніякім чынам не мог назваць сябе філосафам, калі б я сказаў, я ведаю, што такое мысленне. І зараз вам адкажу. Гэта быў бы не філасофскі адказ і ўвогуле не філасофскія паводзіны. Я шукаю веды, але пошук ведаў і сама веда, якую я магу знайсці, не з'яўляецца для мяне самамэтаю. Мне веды пра сучаснае мысленне неабходны, патрэбны для таго, каб, адштурхнуўшыся ад таго, што я магу ведаць, я перайшоў да таго, што я мушу рабіць, каб зазірнуць у невядомае. І гэта філасофскі адказ. І вось, упершыню ў гісторыі цывілізацыі, чалавецтва мы маем справу з сапраўдным паўнавартасным мысленнем у выглядзе тэкстаў грэцкіх філосафаў 5-го, потым 4-го стагоддзя да нашай эры. І каб зразумець, што мы бачым у гэтым як мысленне, давайце правядзем інвентарызацыю таго, што мы ўжо даведаліся пра генезіс ці пра прадгісторыю вось гэтага перыяду ці вось гэтага стану класічнай Грэцыі і класічнага мыслення ў Грэцыі. Гэта інвентарызацыя нам патрэбна для таго, каб зразумець, а на што абапіраўся Сакрат. Нават, можа быць, не столькі сам Сакрат, колькі герой дыялогаў Платона, якога мы ведаем з тэкстаў, бо наўрад ці можна сказаць, што вось жывы Сакрат, які жыў у 5-м стагоддзі да нашай эры, цалкам адпавядае таму, як пра Сакрата выклаў у сваіх дыялогах Платон. Сакрат быў хутчэй лірычным героем Платона. І прыступаючы да інвентарызацыі ўсяго, што меў Сакрат, Платон і потым Арыстоцель для здзяйснення вось гэтай вышэй формы мыслення ў старажытнай Грэцыі, варта, напэўна, разгледзець яшчэ адну рэч ці адну акалічнасць. Вось я зараз буду распавядаць пра філасофію старажытнай Грэцыі. Ну і да сённяшняга дня, да гэтай размовы я распавядаў таксама пра грэкаў, пра нешта такое. І гэта не гісторыя. У самой філасофіі ёсць такая адпаведная дысцыпліна, гісторыя філасофіі. Гісторыя філасофіі – гэта менавіта філасофская дысцыпліна, а яна ў гэтым сэнсе не падобная да, напрыклад, гісторыі матэматыкі, гісторыі фізікі ці ваеннай гісторыі, любой іншай гісторыі. Бо каб пісаць гісторыю матэматыкі ці фізікі, не трэба быць матэматыкам і фізікам. Трэба быць гісторыкам. Трэба ведаць матэматыку трохі, фізіку трохі, але ж ўсё ж такі пішуць гісторыю вось гэтых дысцыплінаў гісторыкі, адмысловыя гісторыкі. А вось з гісторыяй філасофіі можна абыходзіцца такім жа чынам. То бок не філосаф можа напісаць штосьці, што будзе падобнае на гісторыю філасофіі. Але як філасофская дысцыпліна, гісторыя філасофіі сама ёсць філасофіяй. І таму гэтую гісторыю варта разглядаць менавіта ў жанры філасофіі. А мы ведаем ужо адрозненне навукі, якой, напэўна, здаўна лічыцца гісторыя. Гісторыя як даследаванне чагосьці. І самой філасофіі.
То бок, калі гісторык шукае веду, то філосаф імкнецца да невядомага. І вось што з невядомага і вядомага ёсць у том расповедзе пра паўставанне мыслення старажытных грэкаў, што мы ўжо ведаем, пра што мы ўжо распавялі. В гэтым сэнсе я не задаволены тым станам гісторыі філасофіі, якая пануе ў сучасным свеце. Бо гісторыкі філасофіі, збольшага то, што яны пішуць, яны выводзяць філасофію Сакрата, Платона і Арыстотеля з папярэдняй філасофіі. Яны таксама агаворваюцца, што менавіта Сакрат пачаў называць сябе філосафам, то бок аматарам мудрасці, тым, хто любіць мудрасць, а не з'яўляецца мудрецом. Папярэдніх жа мысляроў старажытнай Грэцыі звычайна называлі або мудрецамі наўпрост, або такімі мудрагелістымі гаварунамі пра гэта, як сафістаў, напрыклад. І вось, вяртаючыся і скончваючы ўжо з крытыкай дысцыпліны, якая называецца гісторыя філасофіі, я мог бы адаслацца да аднаго з таксама старажытных грэцкіх аўтараў, значна пазнейшых, чым тыя філосафы, пра якіх мы будзем зараз гаварыць. Гэта Дыаген Лаэрцкі, які пісаў кніжку, якая і да сённяшняга часу лічыцца крыніцаю шматлікіх ведаў пра мысляроў старажытнай Грэцыі. Дык вось, Дыаген Лаэрцкі не быў гісторыкам філасофіі. Ён выкладаў думкі тых ці іншых мысляроў, не абавязкова філосафаў, можа, часткова там паэтаў і так далей, у тым выглядзе, якія дайшлі да самого Дыагена Лаэрцкі. Ён не вельмі цікавіўся тым, а наколькі абгрунтаваныя гэтыя выказванні, наколькі яны ўвогуле могуць быць раскладзены на тыя тры катэгорыі, якія мы ўжо абмяркоўвалі, то бок веда, праўда і ісціна. Вось такі чалавек, такім-то імём гаварыў тое і тое. Напрыклад, там Фалес гаварыў пра тое, што з'яўляецца першапачаткам свету. Хтосьці гаварыў яшчэ пра штосьці. І вось гэта такі ўзор, які заклаў Дыаген Лаэрцкі, напэўна, ўсё ж такі уплывае на тое, як апісваецца сёння гісторыя філасофіі. Хоць Лосеў, які пісаў каментары да выдання Дыагена Лаэрцкі на рускай мове, папярэджваў чытача, што Дыаген Лаэрцкі не з'яўляецца філосафам, і тое, што ён напісаў, не з'яўляецца гісторыяй філасофіі. Гэта проста такі зборнік, такая анталогія там розных выказванняў. І калі тэкст, нават сучасны, які называюць гісторыя філасофіі, утрымоўвае вось такі зборнік выказванняў, хто што гаварыў, хто што аспрэчваў са сказанага іншым, гэта не гісторыя. Не гісторыя філасофіі, прынамсі. Бо гісторыя філасофіі патрабуе аналізу, патрабуе даследавання. І вось той псеўдагенетычнай рэканструкцыі ўсяго таго, што мы маем у тэксце, выказваннях таго ці іншага філосафа, і толькі тады мы можам сказаць, вось гэта сапраўдная гісторыя. Дык вось, распавядаючы пра тое, чым ёсць вышэйшая форма старажытнагрэцкай філасофіі Сакрата, Платона і Арыстотеля, мы вернемся да інвентарызацыі, што ў іх было, каб мысліць. І першае, што мы павінны сказаць, што ў іх было, гэта адрозненне бачнага і існага. То бок, яны не афармлялі ў выказванні тое, што бачаць. Яны шукалі існасць у бачным, а бачнае не прымалі за веду. І гэта ім дасталася яшчэ з, скажем так, з інтэлектуальнай прапрацоўкі рэлігійных уяўленняў больш глыбокай даўніны. Па-другое, у іх быў ідэальны план, ці план ідэальнага. Гэта месца, ці тая прастора, у якой месцяцца ідэі, ці веда пра існае, пра сапраўднае, чым ёсць насамрэч тое, што мы бачым. Далей, у іх быў ужо пэўны метад. Метад, які можна апісаць, карыстаючыся тым, што мы разглядалі ў тэатры. То бок, ёсць варыятыўнасць падзеяў. Калі да гэтага лёс, наканаванне, безальтэрнатыўнасць нейкіх ланцужкоў падзеяў была ўласціва міфалагічнаму мысленню, то тэатр дае менавіта ўяўленне пра гэту варыятыўнасць. Падзеі могуць развівацца адным чынам, могуць развівацца другім чынам. Акрамя варыятыўнасці развіцця саміх падзеяў, так бы мовіць, аб'ектыўнага боку, аб'ектыўнага аспекту падзеяў,
Тэатр дае ўяўленне пра тое, што адны і тыя ж падзеі могуць разглядацца з розных пазіцыяў, з розных бакоў. І хор у тэатры можа трактаваць гэтыя падзеі адным чынам, а вось пратаганіст хору можа трактаваць іх зусім іншым чынам, і ён мае на гэта права. Ну і нагадваючы ўжо пра рэфлексію і так далей, мы это ўсё памятаем, што дасталася Сакрату, які быў сталым наведвальнікам усіх пастановак трагедыяў штогадова у Афінах. Ён яшчэ уяўляў сябе як таго, хто мае права меркаваць пра ўсе гэтыя падзеі. Пра гэта могуць меркаваць не толькі хор, у якім увасабляецца грамадская думка ці праўда народу, праўда этнасу, племені, дзяржавы, але і права пратаганіста, асобы, якая можа мець адрозную пазіцыю, адрознае меркаванне пра ўсе гэтыя рэчы. Ён гаворыць не ад імя багоў, як жрецы, напрыклад, не ад імя народу, як дэмагогі і палітычныя дзеячы. Ён гаворыць ад сябе. Ён сам, ён асоба. І мы памятаем таксама, што уяўленне пра асобу таксама паходзіць з тэатру, і само слово персона, якую мы называем асобою у беларускай мове, паходзіць у старажытнагрэцкай мове з назвы маскі, якую насілі актары на сцэне. І вось все гэта было ў Сакрата, і Сакрат гаворыць яшчэ пра змест, чалавечы змест тых глобальных пытанняў, якія маглі хваляваць грэкаў таго часу. Чаму гэта таксама істотна? Гэта істотна таму, што калі папярэднія пакаленні грэкаў шукалі адказы на хвалюючыя іх пытанні, яны куды звярталіся? Яны звярталіся да аракула, да піфіі, да багоў. То бок богі ведаюць, і калі мы чагосьці не ведаем, то менавіта у багоў ці пасярэднікаў паміж людзьмі і багамі трэба і шукаць гэтыя адказы. У Сакрата такой магчымасці няма. Пасля таго, чаму яго навучылі драматургі ці тэатральныя дзеячы 5 стагоддзя, ён ужо разумеў, што адказы яму трэба шукаць самому. І ён настойвае на сваім праве шукаць гэтыя адказы, не гледзячы на тое, што яго праціўнікі вінавацяць яго у тым, што ён крыўдзіць багоў. Ну, і на судзе асуджаюць яго на смерць. А Сакрат жа не прызнае вось гэтага выраку народнага сходу ці суда афінскага і настойвае на сваім праве ўсё ж такі шукаць адказы самастойна. Вось гэта і ёсць філасофія. І гэтая філасофія немагчыма была б у нашчадкаў Сакрата, у Платона, Арыстотеля і потым прадстаўнікоў сакратычных школ, каб Сакрат не увасобіў у сябе гэтыя інструменты мыслення, якія ён запазычыў у тэатры. Давайте я паспрабую пералічыць тое, што я пачула з гэтых інструментаў. Гэта адрозненне бачнага і існага, гэта план ідэальнага, некая прастора з ідэямі, гэта варыятыўнасць падзеяў і пазіцый, а значыць ацэнак, выказванняў і гэтак далей. І гэта пэўная персанальнасць ці права персоны выказвацца. І шукаць, бо выказваліся і папярэднікі. Яны маглі выказвацца і самі, але звычайна яны казалі нейкую ісціну, якую яшчэ не называлі алетэяй, а тое, што абывацель сучасныя і грэцкія ў тыя часы называлі, а як яно насамрэч. Сомнение. Я, напэўна, забыўся яшчэ трохі сказаць пра гэтае дасягненне восевага часу. Радыкальнае сомненне ва ўсім, што можна сказаць пра гэты свет. Сумненне спараджае пытанне, на пытанне трэба шукаць адказу. І апошняй інстанцыяй, якая шукае адказы на гэтае пытанне, у часы Сакрата, Платона і Арыстотеля з'яўляўся філосаф. Але не заўсёды нават сучасныя людзі улічваюць гэты факт, што вось такога стану свабоды мыслення, сапраўднага мыслення шмат якія народы цывілізацыі так і не дасягнулі. Чаму ў гэтым сэнсе мне было вельмі істотна распавядаць пра ўсе гэтыя чыннікі? Мудрецы былі заўсёды, ва ўсіх народаў, яны вяшчалі ад імя багоў ці яшчэ з якіх-небудзь інстанцыяў.
А вось гэтай свабоды, індывідуальнасці, шукаць адказы на самыя прынцыповыя, самыя лёсавызначальныя пытанні дасягнулі грекі ў Афінах толькі ў гэты час. І апошні чыннік, пра які варта тут сказаць, гэта ўжо мадыфікацыя плану ідэальнага, якім карысталіся філосафы гэтага часу, які Платон аформіў у сваёй метафізіцы. Ці метафізікай гэта назвалі ўжо наступнікі ці нашчадкі Арыстотеля, бо нават сам Арыстотель не карыстаўся такім словам. Не было такога паняцця. Кніжка Арыстотеля «Метафізіка» мае сваю назву ад перапісаных Андранікам Радоскім манускрыптаў самого Арыстотеля. І тую частку, у якую ён склаў тэксты, якія ішлі пасля фізікі, ён назваў метафізікай. Пасля фізікі. Але гэтыя тэксты не мелі нейкага стрыжня змястоўнага. І яны не лагічна вынікалі з фізікі Арыстотеля, а проста выпадкова. Вось так Андранік Радоскі складаў зборнік тэкстаў Арыстотеля, што пасля тому з назвай «Фізіка» ішлі некаторыя асобныя тэксты, якія пачыналіся з крытыкі пабудовы свету Платона. І таму кніжка называлася «Метафізіка», і праз гэтую назву мы можам лічыць галоўныя анталагічныя пакладанні Платона таксама метафізікай. Вось гэтае падзяленне свету на свет ідэяў, вечных нейкіх сутнасцяў і свет, дзе бытуюць копіі гэтых сутнасцяў, то бок тое, што мы бачым. Вось гэтае падзяленне і з'яўляецца метафізікай самого Платона. Але гэта знаходкі менавіта Сакрата, Платона і Арыстотеля, а не тое, як пабудаваны свет па меркаваннях, напрыклад, багоў, ці там традыцыйна транслюючыся ад продкаў. Вы казалі пра яшчэ адзін чыннік, які трэба абмеркаваць, гэта аддзяленне ад плана ідэальнага нечага. Так, і вось гэта з'яўляецца самым, напэўна, прынцыповым момантам пры разглядзе прататыпу сучаснага мыслення для нас, каб зразумець пра гэта сучаснае мысленне. Ну, давайте прикінем, што такое план ідэальнага. Я думаю, што гэта, як вы распавядалі, пэўная сукупнасць ідэяў, якімі мы карыстаемся. Ідэяў, уяўленняў, вобразаў і гэтак далей. Так. І калі вы разважалі пра тэатр, пра той жа, і ўзнікненне там плана ідэальнага, вялося пра тое, што з'яўляецца штосьці, што ўяўляецца. План уяўлення, які пачынае існаваць асобна ад нейкага матэрыяльнага плана. Вось, я падкрэсліваю. Тое, што вы сказалі пра сукупнасць ідэяў, гэта толькі адна частка. Ёсць яшчэ прастора, у якой гэтыя ідэі захоўваюцца. І гэтая прастора Платонам надзяляецца уласным быццём. Яна існуе. І гэтыя ідэі можна разглядаць. Платон уводзіць асобыя здольнасці чалавека, якія дазваляюць яму разглядаць гэтыя вечныя, дасканалыя, ну і там, дзе ідэі, там і ідэалы. Нейкія каштоўнасці, ідэальныя каштоўнасці. Платон называе гэта мімесісам, прыпамінаннем. То бок зараз, калі Платон існуе ў гэтым свеце, дзе ёсць рэчы, людзі і так далей, ён вачыма сваімі не можа бачыць сутнасць, існасць рэчаў. Ён назірае толькі іх копіі. А вось спасціжэнне саміх ідэяў уласціва толькі розуму. Розум не мае вачэй. Таму адкуль розум можа спрычыніцца да гэтых вечных дасканалых ідэяў? Праз прыгадванне. Прыгадвае ён вось праз гэты мімесіс гэтыя ідэі, таму што душа, яна больш дасканалая, чым чалавечае цела, і існуе асобна. Яна калісьці існавала ў гэтым свеце ідэальных сутнасцяў, і потым нарадзілася ў гэты свет, таксама з'яўляецца копіяй, пэўнай слепкам ідэі чалавека. Колькі ёсць у людзей, Платон, Сакрат і нават самыя ханурыкі грецкія, гэта ўсё копіі дасканалага чалавека, ідэі чалавека. Прыгадванне, яна ўносіць скажэнне ў уяўленне пра гэтыя ідэі. А я ж прасіў разгледзець, а як мы можам мысліць сукупнасць ідэю і ідэалу.
Да ідэалы ставяцца такім чынам, што не трэба кранаць іх бруднымі рукамі, не трэба іх скажаць. Яны таму і ідэі, ідэалы, то яны маюць, калі не сакральную, то велізарную каштоўнасць самі па сабе. І для Платона у гэтым сэнсе мір ідэяў быў, па-першае, даступны толькі адпаведным людзям. Ён людзей мог дзеліць на тых, у каго ёсць разум і такая прасунутая душа, якія прыпамінаюць лепш за іншых, а некаторыя цёмныя, простыя людзі увогуле не памятаюць пра гэтыя ідэі і нічога не могуць пра іх сказаць, і не трэба ім пра гэта гаварыць. В гэтым сэнсе Платон не быў дэмакратам толькі па сваіх палітычных поглядах, а і па сваёй метафізіцы. Ён дзеліў людзей на тых, хто лепш прыпамінае ідэі і горш прыпамінае ідэі. І нават тым, хто лепш прыпамінае ідэі, Платон забараняў іх чапаць. І нешта з імі рабіць. Ну як можна з каштоўнымі, дасканалымі, вечнымі ідэямі нешта рабіць? Яны ёсць і хопіць з іх. Але гэтыя погляды Платон прыпісваў свайму настаўніку, ідэальнаму філосафу, свайму лірычнаму герою ў сваіх дыялогах, а Сакрат гэтага не рабіў. Сакрат не баяўся кранаць ідэі і неяк іх перафармуляваць, штосьці з імі рабіць. І вось гэтае акаянства Сакрата, які, неўзіраючы на традыцыю, неўзіраючы на забароны, рэлігійныя забабоны, працаваў з ідэямі, дало падставу ўжо вучню Платона Арыстотелю апісаць гэтую працу з ідэямі як працу. І вось расцяжка паміж Сакратам, Платонам і Арыстотелем дае тое дасягненне старажытна-грэцкай філасофіі, якую можна пазначыць пераводам плана ідэальнага ў ідэальны план. Перавода таго, што не палягае дакрананню ці нейкаму скажэнню, у тое, з чым і варта працаваць. З ідэямі трэба працаваць. І калі я б адказваў на пытанне, а ў чым самае вялікае дасягненне старажытна-грэцкай філасофіі і мыслення класічнага перыяду, я б сказаў, што гэта праца Арыстотеля, апісваючы менавіта саму працу з ідэямі. То бок яго аналітыка, две аналітыкі, яго топіка, а ўсё астатняе, напэўна, цікава, напэўна, заслугоўвае мемарызацыі, архівацыі, музеіфікацыі і так далей, але ў астатнім Арыстотель не вельмі падымаўся над узроўнем уяўленняў пра свет таго часу. Хоць потым менавіта гэтыя уяўленні дасталіся ў спадчыну хрысціянскім тэолагам, а потым філосафам схаластыкі. Генезіс схаластычнай філасофіі, ён трохі іншы, і, напэўна, схаластыку Тамаша Аквінскага і Дунса Скота Рыўгены можна лічыць таксама часам найвышэйшага развіцця філасофіі. Але ж гэта ўжо была іншая філасофія, гэта ўжо было іншае мысленне. І калі я пазначаю вот гэтае самае велізарнае дасягненне старажытна-грэцкай філасофіі ў плане развіцця мыслення, выдзялення ў плане ідэальнага, менавіта ідэальнага плану, як працоўнага месца філосафа, куды выцягваюцца ідэі, якія потым палягаюць аналізу і перапрацоўцы, пачынаецца вытворчасць ідэяў, прадукавання гэтых ідэяў. То доўгі час хрысціянская тэалогія забараняла пераўтварэнне ідэяў, яны засяроджаныя былі менавіта на аналітыцы, на раскладзе, расчляненні, аналізу ідэяў, якія дасталіся з новага і старога запавету, пошук у іх лагічнасці і даставернасці, чаму навучыў іх Арыстотель сваімі аналітыкамі. Аналіз ідэяў, іх расклад, пошук у іх чагосьці ўнутры іх, гэта ж таксама праца з ідэямі. Праца, але не творчая праца, не пераўтварэнне ідэяў. Яна адбываецца ў ідэальным плане таксама? Конечно. Так, ідэальны план, ён і стаўся працоўным месцам мысляра, працоўным месцам філосафа. І вось тое, што мы ў сучаснасці называем мысленнем, гэта праца актара, дзеяча у ідэальным плане і тым, што ў гэтым ідэальным плане месціцца. Месціцца там ідэі. Там не могуць месціцца рэчы. Там ідэі.
І з гэтымі ідэямі працуюць. І каб працаваць з гэтымі ідэямі, патрэбны інструменты, сродкі, прылады і так далей. Развіццё філасофіі ідзе менавіта ў накірунку назапашвання метадаў, сродкаў, інструментаў, аналізу спачатку, а потым пераўтварэння ідэяў. Цікава, то бок развіццё філасофіі і мыслення гэта не самі ідэі, а як вы сказалі, гэта назапашванне сродкаў працы з ідэямі. Ну, конечно. Вось калі нам кажуць, скажем, Геракліт, што свет – гэта вечна успыхаючы, не затухаючы агонь. Ну і што мне з гэтым рабіць? Што мне з гэтай веды? А людзі кшталту Діагена Лаэрцыя носяцца з гэтым. Вы ведаеце, што Геракліт сказаў, як пабудаваны гэты свет? Ну, сказаў і сказаў. Я так стаўлюся і да таго, што казаў Сакрат, Платон, Арыстотель, потым Фома Аквінскі, потым Кант, Гегель, Маркс і хто заўгодна. Яны маглі казаць што заўгодна, яны маглі называць розныя ідэі. Ідэя для сучаснага мыслення набывае каштоўнасць толькі тады, калі я магу ее схапіць, бэграйфам, зразумець, узяць, пакласці ў ідэальны план, дзе я працую з гэтым. Потым прывесці ў парядак пэўныя свае сродкі, інструменты, прылады, каб з гэтым штосьці рабіць. Ну і што я магу зрабіць у гэтым сэнсе з ідэяю Геракліта пра тое, што ўвесь свет гэта агонь? Крытыкаваць не могу, я просто это закрэслю і выкіну ў сметніцу. Это азначае, што ввогуле гісторыю мыслення варта распавядаць як гісторыю развіцця і назапашвання сродкаў, якія дазваляюць працаваць з ідэямі. Ну так, менавіта пра гэта я і распавядаю, калі кажу пра вось гэты генезіс плану ідэальнага і генезіс мыслення. У гэтым сэнсе, як толькі мы маем прастору, працоўнае месца, у якім ёсць верстак ці дошка, працоўнае месца філосафа – гэта ідэальны план. Каб працаваць з тым, што ляжыць у ідэальным плане, то бок з ідэяю, каб з імі штосьці рабіць, нам патрэбны прылады. Што з'яўляецца гэтымі прыладамі? Гэтымі прыладамі з'яўляюцца, ну, напрыклад, паняцці і катэгорыі. Гэта розныя рэчы. Таму Арыстотель, які прапрацоўваў менавіта вось гэты аспект, ён назапашваў ідэі і называў іх, якія сталіся інструментамі працы філосафа. Ён піша аналітыку. Ну, што такое аналітыка, калі аналогіі правесці? Аналітыка – гэта скальпелі, зажымы, прылады хірурга, які расчленяе ідэі на пэўныя складнікі. Што я, взяўшы скальпель, Арыстотеля зрабіў бы з выказваннем Геракліта? Я б сказаў, Геракліт мае рацыю ў тым, што свет змяняецца. Успыхвае, затухае, нейкім чынам, вось як зменлівы, непастаянны агонь. Як? То бок, свет не агонь. Як агонь, ён не гарыць, мяняецца. Вось гэта я пакідаю. Усё астатняе, все гэтыя забабоны і анталагемы, натуралізацыю агня я выкідваю, бо гэта мне не патрэбна. Так і арыстотелеўская аналітыка дае неабходныя інструменты для таго, каб вось дакопвацца да складнікаў той ці іншай ідэі. Потым ён жа ж дае інструменты сінтэзу. А як з часткаў вярнуць назад у сыходны стан вось гэтай расчлянённай ідэі? Ён выбудоўвае сваю сілагістыку. То бок сродкі складання з асобых частак ідэяў, каб з двух, напрыклад, выказванняў зрабіць выснову, якая з'яўляецца рэканструкцыяй першапачатковай ідэі. Гэта не сапраўдны сінтэз. Арыстотель у аналітыцы не дае сродкаў вынаходніцтва ідэяў, стварэння новых ідэяў. Гэта тое, што потым вельмі клапаціла Імануіла Канта в гэтай праблеме сінтэтычнага апрыорі. Як нараджаюцца ідэі, якія сінтэзуюць у сабе шмат чаго іншага. Так вось Арыстотель, арыстотелеўская сілагістыка, хоць і пабудавана як сінтэз. То бок ёсць малая пасылка, вялікая пасылка, з ёй робіцца выснова. Трохчастная пабудова сілагізму нібыта сінтэзуе штосьці, але гэты сінтэз недарэмна Арыстотель называў менавіта аналітыкай, то бок расчлененнем на часткі. Калі мы правільна падзялілі аб'ект, свет на часткі, то сілагістыка
дае нам магчымасць скласці іх назад. І калі мы атрымоўваем назад нейкую карціну аб'екта, то мы можам сказаць, мы правільна яе зразумелі. То бок мы умеем з ёю працаваць. І для гэтага Арыстотель выкарыстоўвае паняцце як інструмент. Паняцце. З паняццяў складаецца меркаванне, а з меркаванняў складаецца сілагізм, які канчатковую выснову дае. Акрамя паняццяў, Арыстотель заклапаціўся яшчэ адным інструментам, які ён назваў катэгорыямі. Катэгорыі не з'яўляюцца паняццямі. Іх не трэба даваць ім дэфініцыі пэўныя, так як паняццям, то бок іх не трэба афармляць у меркаванне у склад граматычнага сказу ці лагічнага сказу. А яны выкарыстоўваюцца як часткі сказу, якія не проста выкарыстоўваюцца, каб расчленіць ідэю, а якія з'яўляюцца указаннем на тое месца, на якое трэба размесціць у ідэальным плане тыя ці іншыя часткі паняццяў. Катэгорыі – гэта ўжо не проста інструмент кшталту скальпеля. Катэгорыя – гэта планаванне ўнутры ідэальнага плану. Раскладанне яго на пэўныя часткі, куды што класці. І гэта задае магчымасць тым, хто працуе з ідэямі, складаць, зноў жа, яшчэ адзін сэнс слова «план». Складаць план сваёй працы. Калі я прыступаю да працы з ідэямі, у мяне ёсць інструменты, якія дазваляюць гэтую ідэю раскласці на складнікі. І ў мяне ёсць адпаведная пабудова майго працоўнага месцу, каб не згубіць гэтыя часткі, нават самыя маленечкія. Ёсць арыстотелевскія катэгорыі, якія дазваляюць кожнаму складніку вось гэтай комплекснай ідэі, з якой я працую, знайсці сваё месца і адшукаць яе тады, калі патрэбна будзе сабраць усё назад. Вось гэта зрабіў Арыстотель. І з майго пункту гледжання заўсёды недаацэньваецца тымі, хто разглядае гісторыю філасофіі.